У Беларусі пабіты абсалютны рэкорд спёкі за 145 гадоў. Не пераключайцеся, сёння мы раскажам, калі прыйдзе доўгачаканая прахалода. Таксама ў выданні пра то, як Лукашенко шукае паратунку ад Масквы ў Кітаі і што думае Мікалай Статкевіч пра гэтую камандзіроўку, а таксама чароўнае выратаванне грыбніка. Яго знайшлі праз тыдзень пасля знікнення. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Менску на вуліцы Дзянісаўскай адбылося ДТЗ з удзелам матацыкла. Учора ўвечары 37-гадовая кіроўца аўтамабіля «Тойота» паблізу дому нумар 4 сутыкнулася з матацыклам «Кавасакі». У выніку здарэння 32-гадовы байкер і ягоная 23-гадовая пасажырка атрымалі траўмы і былі тэрмінова дастаўленыя ў больніцу для абследавання. На месцы аварыі працавалі работнікі ДАІ, Ленінскага РУС і следча-аператыўная група. Дакладныя прычыны і абставіны гэтага дарожнага інцыдэнту высвятляюцца. Сёння раніцу ў Клецку на вуліцы Някрасава адбыўся сур'ёзны пажар у жылым доме. Калі падраздзяленне Міністэрства надзвычайных сітуацый прыбылі на выклік, дах будынку ўжо палаў адкрытым полымем. Падчас выведкі ў адным з задымленых пакояў ратавальнікі знайшлі гаспадыню. Работнікі МНС аператыўна эвакуявалі жанчыну праз аконны праём на свежае паветра і перадалі медыкам. На шчасце, гаспадыня будынку не пацярпела. У ліквідацыі пажару задзейнічалі 4 адзінкі спецтэхнікі. У Дзяржынскім раёне ратавальнікі паспяхова завяршылі пошукі пенсіянера, які правёў у лесе больш за 9 гадзінаў. Жыхар вёскі Шабуняўка яшчэ зранку паехаў на грыбы на ровары, але заблукаў. Пошукавая аперацыя сур'ёзна ускладнялася тым, што мужчына не ўзяў з сабою мабільнага тэлефона. Работнікі МНС адпрацоўвалі лясны масіў да самага вечара, пакуль нарэшце не пачулі водгукі і не ўсталявалі галасавы кантакт. Заблукалага грыбніка вывелі з гушчару. Медычная дапамога яму не спатрэбілася. А ў Гарадзенскім раёне паспяхова завяршылася яшчэ адна маштабная пошукавая аперацыя 84-гадовага пенсіянера, які знік у лесе яшчэ 22 чэрвеня. Знайшлі жывым праз тыдзень напружаных пошукаў. Мужчына пайшоў у грыбы з лецішча каля аграгарадка Парэчча і страціў арыентацыю. У выратавальнай аперацыі удзельнічалі больш за 300 чалавек, ад праваахоўнікаў да валанцёраў. Лес прачэсвалі на багі і квадрацыклах, а з паветра запускалі дроны з цеплавізарамі. Старога знайшлі ўсяго за 5 кіламетраў ад дому. Цяпер ягонаму жыццю нічога не пагражае. Двух беларускіх дзяцей, якія пацярпелі ад удару беспілотніка ў Бранскай вобласці, сёння выпісваюць з РНПЦ дзіцячай хірургіі. Іх стан задавальняльны, і яны вяртаюцца дадому ў Гомельскую вобласць. Яшчэ 3 параненых хлопчыкаў пакуль застаюцца ў менскіх больніцах для працягу лячэння. Пра гэта паведамляе Міністэрства аховы здароўя. Стан адзінага дарослага пацярпелага трэнера з Рэчыцы Алексея Гарошкі, які атрымаў цяжкую траўму рукі і страціў гэтай трагедыі жонку, стабільны. Чалавек упэўнена ідзе на папраўку. Нагадаем, 17 чэрвеня на расійскай трасе пад удар дрона трапіў аўтобус, які вёз 28 юных спартоўцаў на адпачынак. У Менску толькі бліжэй да раніцы здолелі зліквідаваць маштабны пажар у гістарычным доме на вуліцы Леніна, дзе палалі дах і мансарда. Спецыфіка будынку з старымі драўлянымі перакрыццямі прывяла да таго, што агонь разышоўся імкліва. Работнікі Міністэрства надзвычайных сітуацый выратавалі з агню 3 чалавек, яшчэ 5 аператыўна эвакуявалі. На месцы здарэння дагэтуль працуе каля 15 адзінак спецтэхнікі. Ратавальнікі даследуюць канструкцыі з дапамогай дронаў. Жыхароў пускаюць у дом толькі ў суправаджэнні міліцыі і МНС, каб забраць дакументы, рэчы і хатніх жывёлінаў. Пацярпелыя ў шоку, кватэры на верхніх паверхах цалкам залітыя вадой. Цяпер у 4 суседніх дамах адключанае водазабеспячэнне, а рух транспарту па вуліцах Энгельса і Карла Маркса часова абмежаваны. Александр Лукашенко пачаў турнэ па краінах усходняй і паўднёва-ўсходняй Азіі з візіту ў Кітай. Сёння ў Пекіне завяршыліся ягоныя 3-гадзінныя афіцыйныя перамовы са старшынём КНР Сі Цзіньпінам, які назваў Беларусь жалезным сябрам. Сустрэча бакоў працягнулася за традыцыйным сямейным абедам. Адзначым, што ў Кітай Лукашенко прыляцеў адразу пасля сустрэчы ў рэзідэнцыі Владзіміра Пуціна на Валдаі, дзе перабываў з мінулай пятніцы. Гэты візіт супаў з заявы Владзіміра Зяленскага. Прэзідэнт Украіны паведаміў, што Кіеў данёс да так званых сяброў Пуціна прапановы аб магчымай сустрэчы для абмеркавання заканчэння вайны. Найбліжэйшым часам Кітай можа актыўна ўвайсці ў перамоўны працэс наконт Украіны. Каталізатарам гэтага можа быць жорсткі ціск Крамля на Менск, мяркуе кіраўнік украінскага аналітычнага цэнтру «Дзелавая сталіца» Вадзім Данісенка.
Эксперт адзначае, што хуткасць, з якой Александр Лукашенко атрымаў згоду Пекіну на тэрміновую сустрэчу пасля візіту на Валдай, пацвярджае, размова з Пуціным была вельмі складаную, і Маскве падобна адмовілі ў ваенных пажаданнях. Публічнае падтрыманне суверэнітэту Беларусі з боку КНР – гэта выразны сігнал Расіі не выкарыстоўваць беларускую тэрыторыю для новых атак, што адкрывае Кітаю шлях да ролі аднаго з галоўных медыятараў. Былы палітвязень Мікалай Статкевіч выступіў з рэзанансную ацэнкаю паводзінаў палітычных лідараў у крытычныя моманты гісторыі. На ягоную думку, ад'езд кіраўнікоў з краіны падчас небяспекі заўсёды дэмаралізуе іхных прыхільнікаў. Статкевіч нагадаў, што беларускія дэмакратычныя сілы прайшлі праз гэта двойчы ў сярэдзіне 90-х і ў 2020 годзе. Аднак цяпер аналагічны сцэнар паўтарыўся і з боку ўладнай вертыкалі на фоне рэзкага абвастрэння дачыненняў з Украінай і рэальнай пагрозы удараў беспілотнікаў па расійскіх вайсковых аб'ектах у Беларусі. Александр Лукашенко пакінуў краіну. Статкевіч задаецца пытаннем, як да такога трэнавання свайго галоўнакамандуючага ставяцца самыя беларускія вайскоўцы. Сёння менскаму метрапалітэну спаўняецца 42 гады. Рэгулярны рух сталічнай падземкі стартаваў 29 чэрвеня 1984 года. Тады першая лінія мела ўсяго 8 станцыяў і даўжыню каля 8 кіламетраў. Сёння гэта ўжо 3 лініі, 33 станцыі, больш за 40 кіламетраў пуцей. Праз высокі ўзровень грунтавых водаў менскае метро будавалася пераважна неглыбокім, да 17 метраў. Выняткам сталася юбілейная плошча, якая сышла пад зямлю больш як на 25 метраў і ёсць самай глыбокай у Менску. Цяпер наша падземка займае 16-е месца ў Еўропе паводле пасажырапатоку і застаецца адным з самых танных і папулярных відаў гарадскога транспарту. Экстрэмальная спёка ў Еўропе пабіла гістарычныя рэкорды і забрала жыццё больш як 1300 чалавек. Паводле звестак Сусветнай арганізацыі здароўя, еўрапейскі кантынент цяпер награваецца найхутчэй на планеце. У Нямецчыне і Чэхіі тэмпература перавысіла 41 градус. Гарачы паветраны фронт працягвае рухацца на ўсход. Гэтая кліматычная трагедыя наўпрост закранула і Беларусь. У Францыі на фоне анамальных 44 градусаў на працоўным месцы памёр 54-гадовы дальнабойнік з Докшыцаў Андрэй Мацаль. Родныя загінулага кіроўцы цяпер арганізуюць дастаўку ягонага цела на радзіму. Пахаванне чакаецца ў канцы гэтага тыдня. У Беларусі пабіты абсалютны гістарычны рэкорд спёкі за ўсе 145 гадоў метэаназіранняў. Сёння па паўдні ў Пінску слупок тэрмометра падняўся да ашаламляльных плюс 39,4 градуса, цалкам перасягнуўшы ранейшы агульнарэспубліканскі максімум 2010 года. Анамальная гарачыня ахапіла краіну яшчэ напярэдадні, калі абнавіліся адразу 12 рэгіянальных рэкордаў, а берасці і горадня перавысілі свае шматгадовыя максімумы. Цяпер у Беларусі абвешчаны максімальны чырвоны ўзровень небяспекі. Экстрэмальная спёка пратрымаецца ў Беларусі яшчэ некалькі дзён, пасля чаго пачнецца рэзкае пахаладанне. Паводле прагнозу сіноптыкаў, пачатак тыдня будзе вельмі гарачым. На поўдні і захадзе краіны чакаецца да плюс 38 градусаў. Ночы будуць душнымі. Пераломны момант наступіць у сераду, 1 ліпеня. Навальнічны фронт прынясе на паўднёвы захад рэспублікі залевы, шквал і 100% вільготнасць. У чацвер і пятніцу дажджы ахопяць ужо большасць раёнаў. Свежы вецер саб'е дзённую тэмпературу да камфортных плюс 21-27 градусаў, а ноччу паветра астудзіцца месцамі да плюс 9. У наступныя выходныя заходні антыцыклон канчаткова супакоіць надвор'е, усталяваўшы камфортнае цяпло без ападкаў. На гэтым сёння мы ставім кропку, стаўце лайки, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.